Let's read the animalments in Zay 7 La document. Scared face emoji.サイレントヒルの情報をお伝えする番組サイレントヒルトランスミッションへようこそ。サイレントヒルのシリーズプロデューサーを務める岡本元井です。岡本さんと一緒に進行を担当する吉崎千尋です。Вітаю всіх, дякую велике Анна Молденсон за рейд. Вітаю Ензі, вітаю Люсі. Гэта зараз будуць паказваць новыя Silent Hill, вось. І кіно новае могуць паказаць па Silent Hill. Не, ну, Silent Hill F дакладна будуць паказваць, як яны гавораць зараз. Яе доўга даўно анансавалі, вось. Ужо є два фільми, наколькі я ведаю. ありがとうございます。そして私気になっていたんですけれども、私たちが今立っているこの場所も、はい、この場所もサイレントヒル F のゲーム内のロケーションの一つ Гэта адна з лакацый Silent Hill F. Яны тут стаяць. Дзякуй вялікі за фолоу, Энзі. それではどうぞ。シュウ君、嘘ついてるよね。騙せてると思う？ひなこを。Вітаю, Мендрик. ひなこはね。Хинако померла, не так ли? Silent Hill F. ひなこはお友達といつまでも一緒にいたい。Ты думаешь, что вы будете лепшымі сябрамі назаўсёды? Но сябры гэта не навечна. Яны тебе прыдадуць напрыканцы. Таксама, як ты іх прыдала. Хинако, прабачце, што? Каштуюць ли яны таго? Гэта ты будзеш абіраць. Ваны проста трэйлер паказалі гэтай гульні, но вось тое, што мы зараз бачым, яны гэтага не паказвалі. Ну я гэта ўпершыню бачу, мабыць, геймплей будзе. Чаму F? Зараз побачым. Ну так, якось їх Fatal Frame. FPS-ом з туману. Я думаю, гэта таксама дзіўна. Не адчуваць сябе, не разумець свае же пачуцці. Думаеш, мы гэта ўсё сон? Хинако, часу ўжо мала. Той факт, што ты жива, значит, што ты прайшла гэты шлях сюды. Ты не можаш думаць аб гэтым заўсёды. У тебя ўжо мала часу. Скажы, хто ты? Чаму ты гэта робіш? Подумай аб гэтым. Я могла бы тебя забить у любой час. Ты ўсё забрала. Ты забрала все у мяне. Зараз прощайтесь.
Я сподіваюся, що ти знайдеш щастя. Насправді. Вийде на всіх платформах. そして恐怖が恐怖を生むサイレントヒルの DNA を受け継いでいるかのような素晴らしいトレーラーでした。そして Эта гульня працягвае традыцыі Silent Hill, і вы зараз маглі пабачыць, што дае такое же пачуццё, як ад арыгінальных Silent Hill, жахі, вось гэта всё. Epic Games Store、Microsoft Store となっています。さあ、ここからはサイレントヒル F についてさらに詳しい情報を І зараз давайте больш дэтальна паглядзім на Silent Hill F. 本作のあらすじについて私からご紹介いたしましょう。 І пачнем мы з гісторыі. 清水ひな子の日常は Чимідзу Хінако жыве сваё жыццё як звычайны тінейджер. 唐突に街は霧に包まれ Ну, гэта да таго моманту, пакуль горад не паглынае туман, і горад пачынае змяняцца ў жахлівым сэнсе. Яна павінна падарожнічаць па гэтаму гораду, якой яна больш не пазнае, і рашаць пазлы, змагацца з пачварамі, ну, як звычайна всё. 海外を舞台としてきたこの過去シリーズの作品とは違って、 Яна будзе таксама каштаваць, як і Silent Hill 2. が舞台であり、和を特徴としたサイレントヒル F ですが、まずは改めて本作品のコンセプトを教えてください。はい、本作品のコンセプトは美しいがゆえにおぞましい。 Канцэпт і слоган гэтай гульні гэта знайдзіце прыгожасць у жахах. 日本を舞台にし、和のテイストを前面に押し出した挑戦的な作品となります。日本のホラーの一つの特徴は美しさの中におぞましさが宿っていることです。Ну, і яны зараз ходзяць больш у бок японскіх хорараў, і гэта японскія традыцыі, ну, што там заўсёды знаходзілі красу у гэтым невядомым. Ну, і яны будуць гуляць на кантрастах вось у гэтай гульні. おぞましい選択ってどんなことが考えられるんでしょうか。まさにそれがこの作品のコアになっていますので、美しさとおぞましさが共存する様をぜひ体験していただければと思います。ありがとうございます。それではここからは Там яны сказалі штосьці пра выбар, но, мабыць, гэта проста выбар іграка, або, ну, калі ў геймплеі, або штосьці іншае. この方です。どうぞ。 Я прослухала. よろしくお願いします。龍騎士07さんです。よろしくお願いいたします。 Сценаріст галоўны Рюкіші 07. といえば、日暮らしの泣く頃になど数々の作品を世に送り出されていますが、Ён аўтар кніг, вось, вядомы, японскі. Распавядзіце, як ваше супрацоўнічества пачалось. Вось, і яны шукалі пісацеля, якой разумее суть японскіх хорараў, і па яго кнігам яны пабачылі, што гэты чувак ведае, што ён робіць. 恐怖があり考察があるストーリーを書くにあたって日暮を泣く頃の龍騎士戦争はベストな選択でした。І яны шукалі гісторыю, якая будзе не толькі пужаць, но і інтрыгаваць. 最初のエンディングを終えた時点では多くの謎が残されますので、ぜひ楽しみにしていてください。 І пасля першага праходжання у ігракоў 100% астануцца пытанні, на якія, ну, каб быў адказ, трэба будзе перапрайсці, і дэталі якісьці памячаць, і вось гэта ўсё. 岡本さんからオファーを受けてどんな気持ちでこちら望んでいったん Ну でしょうか。 і зараз пісьменніка пытаюць з яго боку ўсё як было. Ён быў у шоке, таму што гэта вельмі вядомы хорар-франшыза, калі яму гэта прапанавалі.
І ён спачатку падумаў, што гэта будзе проста маленькая праца, нічога не датычыцца да сцэнара. Яму так сказалі, но потым высветлілася, што яны ўжо расказалі, што хочуць, каб ён поўнасцю сцэнар напісаў, і спачатку ён быў проста в экстазе, а потым яму стала стрёмна немнога. Ну вось. Таму што вельмі вялікі франшыза. Вось. Волновацца пачаў, хвалявацца. そうですね。やっぱり一番最初に実は私も小原さんに І ён спачатку не ведаў, што у Японіі все дзейства будзе サイレントヒルという街の名前を冠したゲームですから、やはりサイレントヒルが舞台になるだろうと思っていたんです。 І ён думаў, што все будзе ў Амерыкі, у Сайлент-Хіле. 今度は日本を舞台にしたいと。 Но потым, калі ён даведаўся, што ўсё будзе ў Японіі адбывацца. サイレントヒルとは何ぞや、街の名前はついてますけど、この作品自体は一体何を描いているんだということで、それで岡本さんと随分初期の打ち合わせにサイレントヒルとは何ぞやということを随分たくさん対話を交わしたんです。でまずサイレントヒルという物語、このタイトルが持つ側面の一つはサイレントヒルという土地が Ён вельмі доўга высвятляў і думаў аб тым, у чым суть Сайлент-Хіла, у чым яго ўвогуле хукі. そういったわだかまり葛藤。 Ну і напрыканцы ўсяго Сайлент-Хіл гэта пра персанажы, якія змагаюцца са сваімі жахамі, са сваімі гархамі і за сваімі псіхалагічнымі змаганнямі. Вось. であると考えたならば、サイレントヒルは成立するんではないかと考えるに。 І ён намагаўся прыблізіць іменно пачуцці да арыгінальных Сайлент-Хілаў. いや他にも意識されていることがあれば教えてください。実は私それまでのサイレントヒルを一通りやらせてきて、いつも割と女性が割と受難というか気の毒な。Ён гуляўся Сайлент-Хіл, і ён заўважыў, што всех жаночых персонажаў пакутваюць вельмі моцна. 葛藤しながら選べるような、流されるんじゃなくて自分の意思で答えを見つけれるような。 І ён хацеў, каб галоўная гераіня не проста яе цягнула па гісторыі, а яна сама знаходзіла адказы, была более актыўнай. まさしくサイレントヒルだなというふうに感じました。ありがとうございます。お二人の本作にかける熱い思い伝わってきました。Яны вельмі хутка размаўляюць, прабачце. Ну і яшчэ ідэя змены ўнутранай таксама будзе ў гульні. こちらちょっと神社でしょうか。鳥居も見えますし。 Тут якось свяцілішча, гэта торі і брамы, вельмі вядомая рэч у Японіі. А зараз распавядзі, дзе дакладна, гэта будзе ў 60-х гадах у вясковым горадзе ў Японіі. ということでこの私たちがいるこの場所、そしてトレーラーに出てきた他のシーンも非常にリアルになっているということなんですね。Гэта все выглядае як фотаздымкі з мінулага. Як вы дадумались, каб стварыць гэты свет? Нічыгаба, Кимагеро, в якосці там прэфектуры я не побачила. そこで写真を撮ったり音を収録したりしてですね、その現地のリアルな音 Ну і яны захоплівалі таксама ў Японіі кучу ўсяго і гукі. 10年代にコンバートして昔の資料なんかも拝見しながら作っていきました。そこまで徹底されてるんですね。いやこうして見ると確かに下呂市金山町の実際の場所がこのゲーム内で再現されているというのがよく分かってくるわけなんですけれども、ちなみに Злева фото, справа тое, што яны воссоздалі ў гульні. 決め手どこにあるんでしょうか。І горад вось у гульні змадэліраваны з Канаямы. 龍騎先生の肝入りということですが、ちなみにこのエリアを選んだ理由教えてください。そうですね。物語を描くにあたってスタッフ全員にこういうところを舞台にしたいというのを映像としてЁн хацеў знайсці месца, якое будзе пасаваць да гісторыі.
例えば白川郷がいいなと決め І た так само, як він для своїх кніг вибирав сеттинг, ну, どん локацію. なところがいいだろうということでいろいろ І він ведаў ўжо багата мясцін, 運びまして実際に筋骨地区を見せてもらいました。 і ён чуў пра Канагаяму і хацеў сам там пабываць, і гэта сапраўды як лабірынт. 生 Вёска. 活と時代に合わせてどんどんこう家々 Ён хацеў сам паглядзець на структуру будынкаў, і на то, як там жывуць людзі, як яно змянілася за час. І гэта вельмі унікальная мясцовасць. Яна мяне ўразіла і натхніла. ここにしたいなと選ばせていただきました。 Я абрал яе, таму што ты сапраўды адчуваеш яе гісторыю, калі ты там. そうですね。 ありがとうございます。 Яна прям зашыгло яго крэатыў. Наступнае паглядзім канцэпт-арт гульні. 同時にどっか美しさも感じる魅力的なビジュアルとなっています。侵食された世界、鉄パイプ、少女、サイレントヒルの恐怖が伝わってきます。そしてこのビジュアル内のひな子を含めたキャラクターやクリーチャーのデザインはケラさんが担当されています。本日はケラさんからコメントが届いているのでご紹介いたしましょう。 Персонажаў гульні Кера. І вось ад яе 自分に影響を及ぼした大好きなシリーズです。特にサイレントヒル2の壁の文字や音楽、クリーチャーデザインはずっと頭に残っています。日本が舞台のサイレントヒル F ですが、今までと違うサイレントヒルがテーマということもあり、とても悩みました。これまでのシリーズのクリーチャーデザインが頭にちらつきながらも、別の方向性にしていくことは Короче, все, хто працавалі над гэтай гульнёй, яны фанаты арыгінальных Silent Hill'аў, асабістых Silent Hill'а другога. І ёй больш усяго складней было дызайніць ворагаў монстраў. はい、竜騎士先生同様にケラさんの参加によって新しい風が吹き込まれているなと感じています。過去のサイレントヒルシリーズとは異なった視点から У нашай камандзе, калі Кера прыядналась, яна была як свежае паветра, і яна знайшла новыя канцэпты ў гэтай фразе знайсці прыгожасць у жахах. いや私も全く同じでただ単にグロテスクなだけならば描ける方はたくさんいらっしゃると思うんですけどケラさんの Багато людзей можаш рисаваць гор, но арты Керы, у яе вельмі унікальная прыгожасць. І карацей, мы вельмі рады былі знайсці такога мастака з такім стылем непаўторным. そしてそのクリーチャーには何が反映されているのか早く見てみたいです。今後の情報が楽しみです。 In my restless dreams. さらに新たな場所へとやってまいりました。皆様こちらの雰囲気 Ну і мы ўжо ў іншай лакацыі. За намі статуі лісіц. すごい緊張感が漂っています。 І дзіўная напруга ў паветры вісіць. 新たなゲストをお迎えしてまいりましょう。 І да нас даєднається ще один наш гость, композитор всей серии Акіра Ямаука. 山岡さんよろしくお願いいたします。 Дякую за те, що прийшли. さあ山岡さんは昨年リリースのサイレントヒル2などこれまでもサイレントヒルシリーズで数多くの楽曲を担当されてきていますが、本作ではどのように参加されているんでしょうか。今回は表世界、サイレントヒルと表世界裏世界ってあるんですけど、こちらの表世界の方の音楽を担当させていただいてます。僕も四半世紀以上にわたってサイレントヒルの最初の作品から携わらせてもらってて、今回こういうオリジナル新しい作品で Мне паказалася, бо ён зараз сказаў, што ў гэтай гульне ён будзе пісаць музыку толькі для боку таго Silent Hill, якой пекла. То бок ён не будзе звычайную музыку, калі там яшчэ ўсё добра пісаць. サイレントヒルなかったんですかね、日本が舞台っていうのは。和っていうものをもちろんね描くんですけど、やっぱり海外のたくさんのファンにも届けたいので、あまりドメスティックになりすぎず、
その分かりやすいホラーではないんですけど、ジャストホラーっていうところをИ он постарался сделать музыку доступной, взять японские мотивы, и как любой человек мог, ну, как подобались всем, そうです короче. ね。もちろんその世界観を表現するってことは大事なんですけど、やっぱり今回の F のストーリー、キャラクターっていうものにちょっとフォーカスして、見ればね、これは日本が舞台だっていうのは分かるというか、なんですけど、音はまた別のアプローチとしてホラー。И он был больше сфокусирован на хоррорных элементах. 表現することで、それが合わさった時にサイレントヒルらしさみたいなところも И как эмоции персонажей, и гуки перекликались помеж собой в эти моменты. はい。表世界のサウンドは山岡さんに、裏世界は稲毛健介さんに担当していただいてます。Наоборот. 数多くのゲーム音楽を手 Короче, Ямаока будет писать только для туманного свету, а для того свету пекла будет инший чувак писать. И только что сказали Инаги, Кинсуки Инаги. 20年も前のこと。そんな歴史あるタイトルの最新作に関わらせていただいて大変光栄です。私は裏世界である闇の社殿の音楽を担当しました。И он гонорится тем, что ему пропоновали такой проект, такой истории. アンビエントな心象音で描いています。主人公の苦悩、葛藤、恐怖、その他さまざまな思いがプレイヤーと交差するよう多様な仕掛けを施しました。ぜひゲーム中で体験してみてください。Его музыка будет больше традиционной японской музыкой, у шрайнах. Короче, ладно, я потом скажу свою теорию. 一方で稲毛さんにも参加していただいて、いろいろと和の要素を取り入れていただいています。さらに竜騎士073作品の作曲家である大さんやさきさんにも参加していただいています。Короче, там целая команда, и еще два композитора будут допомагать. いつも盛り上げてくださった音楽家さんたちなんですけども、які працювали з гэтым аўтарам раней. Для Silent Hill ён запрасіў іх дапамогу. 竜騎士さんをはじめ多くのクリエイターが参加することでサイレントヒルらしさと新しい挑戦を見事に融和させているなと感じました。私もサイレントヒルの楽曲はとっても好きなので、山岡さんの参加は本当に心強いですし、 Короче, заховывать оригинальные почуття Silent Hill, но и новые что-то приносят. 新たな舞台に我々は移動してきました。ここまで日本が舞台だからこその美しいがゆえにおぞましいストーリー、ビジュアル、サウンドについてそれぞれ伺ってまいりましたが、視聴者の方々もサイレントヒル F についてまだまだ気になる部分がたくさんあると思います。そこでここからはサイレントヒル F についてファンを代表して皆さんが思うであろうことを直接こちらのお三方にぶつけていきたいと思います。よろしくお願いします。Ой, зараз будуть питання фанатів. ズバリなぜ日本を舞台にした作品を開発しようと考えたんでしょうか。Чому ви ввогуле захотіли у Японії наступний Silent Hill зробити? Тому що Silent Hill это заўсёды была помесь японскага і западнага хорора, західнага. Но в апошніх гуднях японскі ўплыў зніжаўся, і яны вырашылі прям радыкальна павярнуць Японію ўсё. 岡本さん、そうですよね。そうですね。今エッセンスって本当そうで、これが実はサイレントヒルらしさじゃないですけど、一つのポイントにもなってて、西洋舞台にしながらも日本のエッセンスっていうなかなかなんですか。Хоть серия ранее была и у США, но у ее все равно была эссенция Японии. またちょっと今までのサイレントヒルとは違うけど新しい作品なのかなと思います。 Ну і гэта у Японіі гэта шанец зрабіць штосьці свежае у франшызе.
そうですね。サイレントヒル非常にたくさんの作品を出してきたんですけれども、その過程においてやはり徐々になんていうんですかね。Ну, зноў гавяраць, чым больш гульні выходзіла, японская душа, якая была ў першых гульнях, пачала растварацца. І мы падумалі, чаму бы нам не зрабіць 100% японскі Silent Hill? そういった流れがあって一気に振っていこうというところが始まっての今回の F ということなんですが、その F なんですけれども、今回どのような立ち位置なん А でしょうか。 дзе вы думаеце месца Silent Hill у франшызе? Гэта незалежная гісторыя, ні ад якіх часцей да яе. Но фанаты знойдуць пасхальныя яйкі у ёй. Кожны штосьці для сябе знойдзе, карацей. Ну і тых, хто чытаў іх Хігараші будзе плакаць, могуць зразумець, у якім стылі будзе гісторыя, што ў ёй будзе багата таямніц. 冷や汗をかいたような部分がきっとあったと思うんです、途中から。でその中でサイレントヒル F は1960年代の日本が舞台となっているんですけれども、そのサイレントヒルを描く上で他にも意識されたことあるんですか？個別に意識したことというか全体的なことなんですけど、これはすでに岡本さんが何度もおっしゃっていることなんですけども、原点回帰であると同時にさまざまなことへの挑戦でもある、一番分かりやすい挑戦がサイレントヒルという街から出た舞台が果たしてサイレントヒルとして成立するのかというところももちろん挑戦です。もちろん作った側のこちらは自信を持ってこれはСмелый насвечный сеттинг, так. Ну, зараз про гэта тоже говорят. サイレントヒルを長いこと楽しんでくれたファンの方々にどう受け取ってもらえるかというのを私たちも皆さんのご審判を見てみたいというところがある。だから作品の中には意図的にこれまでのサイレントヒルらしさを踏襲したところもあれば、これまでのサイレントヒルではあまりしなかった挑戦、分かりやすいところでは日本が舞台ということですよね。といったように、Ну, то же самое элементы с перших гульней こ будет. じんまりとサイレントヒルだから日本を舞台にしてもこれがお約束だよねっていう、そういう作り方じゃなくって、もうちょっと守るべきところはあるんだけど、その一方で挑戦を忘れないような。そういうことです、そういうことです。その加減を非常に意識して作ったなと。 Ну, і яны хацелі сабесці баланс паміж старым і その новым. 挑戦の自信、ファン Вось. の皆さんにバチッと届く自信はいかがでしょうか？非常に自信を持って Дайце гэта будзе што заўгодна, але не Silent Hill. Ну, паглядзім. ぜひ楽しみにねしていただければと思います。これから新情報も出していきますので、本当に楽しみにしていただければと思います。У іх будзе таксама багата навін пра гэтую гульню у бліжэйшай будучыні. 山岡さん、美しさとおぞましさを表現するためにやっぱりここ我々音楽でやっぱりもう身の毛もよだつ瞬間いっぱいあると思います。こだわりのポイントよかったら教えてください。ゲームの音楽って美しさとおぞましさってあった時に、美しい音楽、おぞましい音楽って作ってもゲームの中ではあまり効果的じゃないというか、Не вельмі эфектыўна, калі ты проста пішаш жахлівую музыку або спакойную музыку, прыгожую. その全部三位一体じゃないですけど、そこが合わさった時にどう感じるかってことなんで、例えば У Silent Hill гэта заўсёды быў мікс і жаха, і прыгажосці, і геймплея, то як гулец сябе адчувае у гульне. І пра гэта трэба таксама думаць, пра пачуцці чалавека, якой гуляе. そこは注力したというか、それは僕がずっとゲーム Ну, трэба сфокусавацца на інтэрактыўнасці эксперымента. 大事にしてるポイントというか、単にいい音楽とか、単に綺麗な音楽とか、怖い音楽を作るんじゃなくて、 Недастаткова проста прыгожую або жахлівую музыку. どこでどういう風にこの音が表現されるかって、 Трэба думаць пра эфектнага іграка і тое, як гэта музыка будзе выкарыстоўвана ў геймплеі. すごく注力したというか、すごく力を割いた。Я думаю аб гэтым багата, калі працуем над музыкай для гэтай гульні. 今回の F だからこそここはこだわったぞ、他と差別化するために自分があえて意識したこと、こちらも教えていただいてよろしいですか？さっきサイレントヒルらしさみたいな、
Чым гэта гульня адрозніваецца ад прошлых Silent Hill'аў? Ну, по новой, что в Японии, японская эссенция, японские будут мотивы у музыки. І ім, як японцам, лягчэй было гэта ўсё зараз ствараць. А для тых замежнікаў гэта, наадварот, будзе для іх штосьці новым, экзатычным, вось японская культура. 従来本当にサイレントヒルって僕はそこはすごく大事にしてたポイントで、日本独特というか日本人らしさというか、日本のアイデンティティみたいなところはすごくこう一番こう大切にしてきた部分で、それをなんですかね、今回 F の場合はそのなんですか、もうこれぐらいじゃなくてもう大きく、かなりチャレンジされたんですね。日本人だそうじゃないですけど、そこはこうチャレンジもそうですし、もうフルパワーでというか、それを日本のアイデンティティみたいなと僕なりの表現をしたっていうところは、今回の F のサウンドっていうのは一番のポイントになってるのかなと思ってます。ありがとうございます。じゃあ最後に我々ファンとしてはそのしっかりと抑えてる王道というものも大好きだったりします。岡本さん、伝統を継承した点っていうものがあれば一点教えていただいてもよろしいですか？伝統を継承した点としては、やはりクリーチャーのデザインとшто яны захавалі з прошлых гульні, гэта дызайн пачвар. 龍吉先生の設定だったり、ケラさんのアートだったりの融合といいますか、非常にその人の心理をつくようなクリーチャーというものは生み出すのに結構パワーをかけてます。І пачвары сапраўды будуць прабірацца ў псіхіку гульцоў і заставацца з імі надоўга. 入れないとサイレントヒルらしさが失われるんじゃないかな、危惧して入れたよっていう点あったら教えてください。А вы ли адчувалі штосьці такое, што калі я гэта не ўключу ў гісторыю, то фанаты адвярнуцца, што гэта не будзе Silent Hill'ам? І калі так, то што гэта? なんていうんですかね、プレイヤーあるいは登場主人公が Ну, галоўнае, калі без спойлерам, гэта тое, што пратагоніст заўсёды немнога не разумее, што адбываецца. 分かってくる時の感覚が一つのね、サイレントヒルらしい。 Ну, і гэта момант, што ты потым разумееш якісьці моманты. 意味がわからないけどなんか意味深なこと言われたなと思ったらぜひ心に留めながらプレイをしていただけると。 Ну, і карацей, і каб гульцы штосьці запаміналі, якісьці моманты, якія іх канфьюзілі, а потым такі, так вось, што гэта было. やっぱ幸せ期というかね、長い間やってきてサイレントヒルらしさというか、何も意識しないければサイレントヒルらしくなるというか、何も考えないでもう本当に素のニュートラルでいるとサイレントヒルらしくなるので、なるのでっていうかなっちゃうのね。山岡さんはもうサイレントヒルなんですね。なっちゃうなっちゃうので。Яны жартуюць, што ўжо Акіра Ямаока сам стаў часткай Silent Hill'а. っていうところは、ところはなんかふと思いましたね。Ой, ён ужо не думае, у яго ўжо частка працэсу, ўсё. Ну і на гэтым усё. さあ、ここまで様々な情報をお伝えしてきたサイレントヒルトランスミッション、そろそろ終了のお時間が近づいてまいりました。それでは本日のおさらいとして改めて Напрыканцы нам зараз TLDR будзе. まずは新たなトレーラーが公開となりました。そして本日ウィッシュリストの登録が開始となっております。対象のプラットフォームは Даты пакуль няма, но можна ўжо завішлісціць. Вось. На PS5, Xbox, Steam, Epic Games Store, Windows Store. ぜひ各プラットフォームでウィッシュリスト登録をお願いいたします。それでは最後に皆様から改めてファンの方々へのメッセージをいただければと思います。Апошнія слова фанатам, якія глядзяць. 本作は様々な挑戦にあふれています。サイレントヒルらしさについて様々なご意見が出るだろうと思っています。そしてサイレントヒルシリーズの今後にとって重要なものになるだろうと思っています。Ён ведае, што гэта супярэчна, што гэта гуля ўвогуле называецца Silent Hill'ом.
Но ён хоча, каб вы яе прайшлі і потым уже судзілі, вось. 作品の中でもこの日本を舞台にしたゲームっていうのは、初めてでもあり、システムであったり世界観だったりすごく見た Акіра яму лічыць, што гэта гульня захавала эсэнцыю Silent Hill. 損なわず今までのシリーズのフ І ён спадзяецца, што фанатам серыі яна спадабаецца. ホラーゲーム好きなファン、このゲームが気になった人も楽しめる内容になってますんで。 І або вы ніколі не гулялі ў Silent Hill, а проста фанаты хорараў і захацеце пагуляць, то вы таксама можете, і вам ён думае, што спадабаецца. 本作は紛れもなくサイレントヒルらしい作品に仕上がっています。美しさとおぞましさが共存したビジュアルは和風ホラーとしてのサイレントヒルの新しい姿を示していると思います。今後の続報にぜひ期待してください。ひなこという女性が体験する人生の過酷さをしっかり体験できるものになります。 Гэта гісторыя аб пакутах жыцця праз вочы дзяўчынкі Ханако. まだお伝えできていない情報がたくさんありますので、今後の続報をお待ちいただければと思います。 Ну, яны многа яшчэ нам не сказалі. 今後も継続してサイレントヒルシリーズの情報を皆さんにお届けしてまいります。こちらも続報を楽しみにしていてください。 Будуть ще новини, хоча всього вже в червні, літом. Карацей, я думаю, што яна выйдзе гэтай восенню, і вось летом нам будзе геймплей з даты рэлізу, і гэта будзе кастрычнік якой-небудзь на Хэллоуін, напрыклад. Бо перад Хэллоуінам штосьці такое будзе. Ну, все. Все же. І скідоси зараз на Silent Hill 2 ремейк, калі вы не ведалі, будете ведаць. Так, а дзе трэйлер? Я хочу яшчэ раз паглядзець. Мала зніжка. Так. А вось 4К, Японія. Ну, давайте так. Peggy 18. І ў добрай якасці паглядзім. Все. Пыц. シュウ君、嘘ついてるよね。Peggy 18. シュウ君、嘘ついてるよね。 Ты брешешь, не так ли, Шо? ヒナコを Ты же не думаешь, что ты можешь обдурить Хинако? Хинако померла. 死んだんだよ。ヒナコはお友達といつまでも一緒にいたい。 Ну, я это уже перекладала, я просто お友達 помолчу. は永遠じゃないのよ。彼らだっていつか必ずあなたを裏切る。あなたが裏切り者と呼ばれたように。きなこ？あ、ごめん。何？天秤にかける価値があるかどうか、しっかりと判断しなさい。 Так, Анна, мне здаецца, гэта ўсё. Ну, не здаецца, гэта дакладна ўсё. Насамрэч жа гэта сапраўды выглядае вось па пачатку як першы або другі Silent Hill, нават першы больш. Не по дизайну, а потому что персонаж ідзе, трапляецца у гэтым у тумане, потым вдалеке пачвара якаясьці гуляе.
気持ちが自分で理解できない。私かお前の夢の中ってことはないよな。ひなこ、もう時間がないのよ。あなたが生かされたということは、ここに至ってもまだ迷いがあるということなのね。あなたがそれに悩める時間はもう尽きかけている。あなたは誰なの？さっきからなんで何もわからないふりをしているの？私はね、あんたをすぐに殺すこともできたんだよ。全部奪ったな。全部私から奪ったな。Я думала, реально, що спочатку від ця гра вийшов оновлений Silent Hill. Ну, я чула в Google, що Konami... それではお別れを。Короче, яны не гавараць нічога вось пра распрацоўку, а вось так вось анансуюць ужо і паказваюць трэйлеры, калі гульня ўжо гатова. Вось. То бок Silent Hill 2 у іх, то бок палякі, вось гэта студыя здалі Silent Hill 2 і год проста ён лежаў і чакаў, калі яны яго рэлізнуць. Ну, іменно Konami. Выдавецтва, вось. Як-то так. Peggy. Не знаю, мне всі Silent Hill завжди пахли з чимось японським, навіть якщо там не було японців, сюжет, то як розвивається історія. Вони спочатку це показали, не пам'ятаю коли. Ні, так, яны просто анансавалі, но дакладна вось такого геймплея мы нават галоўной гераіні не бачылі. Там было просто якосьці абстрактныя кветачкі, горы і ўсё. Вось. Як-то так. А ўжо геймплей яны вось говорю зараз паказваюць, калі гульня ўжо гатова. То бок гэта не тая сітуацыя, калі яны дадзелваюць просто да апошняга дня перад тым, як ён зарэлізіцца, потом патч першага дня там на 20 гігоў. Не-не-не. То бок Konami роблівае гульню, і на дыскі ўжо всё, фінальная гульня. Вось. І патчі там могуць быць толькі з DLC после, або там, если є онлайн, то з онлайном. Так, ну вось такое, вось, таму што вось гэта ўжо вось як быццам геймплей, вось як яна зараз тут прям праходзіла. Вось. І вось гэта як быццам вось геймплей ідзе. Ну, паглядзім. І ў них яшчэ є, як ён называецца, яшчэ адзін Silent Hill у распрацоўкі ўжо давно. Ён вместе з F быў анансаван. Зараз я успомню, як ён называўся. Townfall. Silent Hill Townfall. І ён там ад інді-студіі. Є вось такой же, як у гэтай гульні пачатковай, то бок там без персонажа, просто нават менш, чым тады яны показалі. Просто там была якаясьці... Зараз... Вось ён, просто тизер-трейлер, і тут ангельская, іспанская, ангельская. Тут супер концептний трейлер, вось. Шалтер на мобілку. Не, гэта не то. Навошта вы тут у гэтым месцы, навошта вы тут, каб вас наказалі?
Ведаеце, я думаю, што вы правы. Я думаю, вы зрабілі штосьці такое жахлівае. І што вы застрялі ў гэтым месцы, вас судзяць людзі. Для вас, я думаю, для вас гэта значыць болей, штосьці болей. Я думаю, што вы тут па іншай прычыне. Я не хачу быць нідзе побач з вамі, калі вы гэта даведаецесь. Вось. Гэта прям будзе штосьці супер артхауснае. Паглядзім. А калі што, то вось 2 гады таму і кіно паказалі новае «Павяртанне ў Silent Hill». Вось зноў той жа рэжысёр. Як яго завуць, я не памятаю. Увебол? Або ВС? Ну, карацей, тут є немногія моманты са съёмак. І гэта будзе поўная экранізацыя вось Silent Hill 2. That's why, I found a very interesting collaboration with the people of Konami. They helped me a lot to achieve this new design of the... Ну, карацей, вось раскадроўкі фільма, калі камусьці, сторіборды, тачней. Так. Ну, карацей, чакаем. Гэта ўсё. Into the mist, going back, and has things start about that, talking about the audience because they want them to have that wow. Ну, другой Silent Hill, гэта мы... Шорт-месседж была, гэта маленькая дэмка а-ля гульня. Ну, всё, больш мы нічога не чакаем. Peggy 18. Тык-тык. Всё, тады дзякую всем, хто быў, дзякую за фоллоу. Мы выканалі гол у 90 фаловераў. Ура! Всё. І зараз я пойду спаць. Ну, я магу рэйдануць, дарэчы, кагосьці. Чаму б не? Дзякую вялікі за тое, што былі са мной, за тое, што прыйшлі. Летом будзем глядзець, што там пакажуць. Вось. Дабраныч всем. ごめん、何？天秤にかける価値があるかどうかしっかりと判断しなさい。Mra
No.